Вітанки, мяне чамусьці не бачна. Ось цяпер бачна. Так, пайшло, не? Здаецца, пайшло. Зараз паглядзім. Так, што ў нас тут адбываецца? Мы учора добра так пашвэндаліся. Сёння вырашылі яшчэ трошкі пашвэндацца, пасля чаго ўжо пайсці па сюжэце. Вітанкі ўсім ад ніндзі. Так, стрым ідзе нібыта. Пайшлі гуляць. Мы учора нанова панадаследавалі капітанскі мост. Добра пашвэндаліся па дэндрарыю. І зараз тут і вяртаемся. Мы вяртаемся ў дэндрарый, каб потым паляцець. Нам трэба насамрэч у псіхатроніку. Ці як яно называецца. Карацей, нам трэба у велічэзную трубу без важкасці, па якой мы ўжо калісьці лёталі. І зараз паляцім яшчэ раз, потому што нам трэба там знайсці нейкага чалавечка, які згубіўся. Вось, як яно завецца. Ой, нейкая музыка пайшла. Нам трэба так сапраўды ў псіхатроніку, каб патрапіць вось у гэтую халеру. Гац. Там у нас згубіўся чалавечак. Яшчэ ёсць нейкі квест пра гэта самае. Пра аднаўленне сувязі. Так, зраблю трошки цішэй, нешта мне яно загучна. Буду надта пужацца, калі будзе загучна. Тут мы ўсё файна зачысцілі. Аж занадта файна. Паламалі купу роботаў. Частку пераманілі на свой бок. Адрамантавалі турэлькі. Яны цяпер зноўку на нашым баку, і цяпер яны цэлыя. Дзень добры. Don't forget to complete a patient questionnaire. Your feedback will be invaluable. Type of material inconclusive. Locking calibration request. Можна зараз дальше пазбіраць тых дробных халера роботаў Maybe I can help you. і перапрацаваць іх. Тут у нас сядзіць наш. А, і яшчэ ж я Вітанкі Іль Паўлік. Я ж магу паказаць прышпіл, якому навучыўся зноў такі учора. Глядзіце. Хоба! І я цяпер робот. Я магу лазерам шпыляць куды заўгодна. Лазеры тут маюць неабмежаваную адлегласць, дальнасць у сэнсе. Кайфова. Вядома, яно ману жарэ трошки. Але мы можам на хаду і аднаўляць. Hello, nice to see you. Хе-хе. Так, я забыўся выключыць. Ава. Так, я кагосьці чую. Чакайце, стой! Я тапнуўся. Хто да мяне прыйшоў? Хто мяне хоча забіць? Ты адкуль тут узяўся? Ты хто такі? Але дзякую за лут. Раптоўна. Hello,
Are you here for an Так. appointment? Хух. Можна перапрацаваць смецце і зараз паляцім у безважкасць. А у цябе, Эль Паўлік, як справы? Так, трэба, мабыць, вось частку прынад перапрацаваць, таму што іх у нас да халеры цяпер. Так. Окей. Дарэчы, яшчэ трэба глянуць паляпшэнні на зброю, колькі на іх трэба ресурсаў. Турелька... Бла-бла-бла... У сэнсе, у нас няма? У нас няма чарцяжу? Скончыў фільмаваць Канаду? У сэнсе, яна ж велічэзная, як ты... Як гэта адбылося, як ты скончыў? Слухайце, у нас няма чарцяжу на паляпшэнне зброі, сур'ёзна? Ні халеры сабе. Я быў упэўнены, што ён ужо ёсць. Апошні сезон SnowRunner у Квебек, Канада. Ну, то бок выратавалі ўсіх мясцовых. Віншую. Але ну сапраўды няма. Сапраўды няма. Гэта наш. Вітанкі, Арыгана. І мы ляцім у бязважкасць з вами. Захоўваемся і такія. Зараз будзем шукаць жэўжыка. Мы там згубілі... Не памятаю імя, дарэчы, але ён мусіць зараз будзе адмечаны маркерам. І, дарэчы, тутака ў нас мусіць быць гэты самы ткач. Мы, памятаеце, ў мінулы раз, калі сюды ўпершыню заляцелі, мы хуценька ад яго беглі з кантузіяй. Таму мы яго прабеглі і нават не гэта самае, не пабілі яго. Зараз будзем дабіваць. Пусці зялёная жарэм. Агурок. Дзякуй за агурок. Зноў ж такі, тут мы праходзілі з кантузіяй, таму ёсць імавернасць, што я штосьці не заўважыў. Вось, напрыклад, гэта куды ў нас вядзе? Што гэта за сцежка такая? Незразумела. Ну што, захоўваемся, ляцім? Microgravity detected. Асцярожна. Асцярожна. Спыняемся. Бярем адразу нашу наймацнейшую здольнасць. Кінетычны удар да халеры 3-го ўзроўню. І давайте глядзець. Так, штосьці я заблукаў ужо. Гэта ў нас тупік. Усе абжэкціўсы вон там. Тут дзесьці мусіць быць ткач. А што гэта, бачыце? У нітках з'яўляецца штосьці прарастае. А што гэта?
Капец, все хуже і хуже робіцца. Гэта, мабыць, штосьці вылілася з узятых. Эйлітэнк. Карацей, гэта масла. А вось там я бачу крышталоідаў. Стапе. Там я бачу нейкае смецце. Трэба падабраць. Менавіта ў гэтым месцы мы панічна ляцелі, таму ні халеры не залуталі. Тут дзесьці яшчэ ёсць чалавечак, у якога мы мусілі знайсці калісьці тады гэты самы лазерную гармату. Дранік дзе? Дранік з'еўся. Я на сняданак лупануў дранікаў, было даволі няблага. Сёння я трошки стомлены, але задаволены, таму што я літаральна дужа-дужа нядаўна павярнуўся са школы, здаўшы экзамен. Мінус крышталоіды. Шо ты тут, зламаны? Ля. Дякую. Бойку не лезь. Так, там яшчэ крышталоіды ёсць. Тут у нас нейкія памехі ідуць. Ой. You're supposed to be some kind of genius. You know I can see you coming. Here. At least let me speed things along. Warning. Gravity shifting to 1G. Please move to a safety platform. В сенсі? Gravitational shift in 3, 2, 1. Gravity is now set to 1G. Гэты скатыняка падрубіў гэту самую гравітацыю. Вітанкі, пані Тацяна. Ого! У сэнсе, вы паглядзіце, нам цяпер гэтай трубой... Microgravity condition imminent. Please stand by. Gravitational shift in 3, 2, 1. Microgravity engaged. Дужа-дужа пашчасціла, я ўжо падаў уніз, і ў гэты момант падрубілася гравітацыя. То бок ён цяпер будзе вось гэтым займацца. Перыядычна то прыбіраць, то даваць. Гэта непрыемненька. Warning. Gravity shifting to 1G. Please move to a safety platform. Глядзіце, ён, карацей, будзе здзеквацца над намі. Gravitational shift in 3, Куды мы зараз 2, паляцім? 1. Gravity is now set to 1G. А, нармалёва. Каб нам не было сумна, ён будзе то падрубаць, то вырубаць. О, вітанкі. А вось той самы Джон Далтон. Microgravity condition imminent. Hello, Lane. Josh? What the hell is this? I got a security request saying to... It's not funny, asshole. You know what's not funny? Taking credit for my design. That's what this is about? I'm senior on the Black Box project, Josh. That's how it works here. If you weren't such a piss-poor team player, you'd understand that. Oh, and by the way, I had to fix a bunch of your calculations, so it's not you... Seriously? You're recording this? What, is this a big sting operation, Josh? You gonna hand me over to the DA?
You're so pathetic. I'm done here. Josh, what are you doing? Let's just see how good my calculations Я are. зламав собі ногу. You don't put that down, I will rip it out of your sweaty hands and... Josh! Gravitational shift in 3, 2, 1. У який бок ми полетим? Gravity is now set to 1G. Вожух, ну що робиться? Ми собі ногу зламали. Навошта? Ну, гэтак атрымалася, а не спецыяльна. Шчыра кажу. Карацей, тут столькі ўсяго адбылося, што трэба спыніцца і распавесці. Карацей, мы залетелі ў гэту транспартную трубу. Тоннель, у якім цяпер падроблена без важкасці. Яна падроблена, каб, ну, відаць, каб было легчэй транспартаваць тое, што трэба транспартаваць. І мы, ну, мінулы раз, калі тут лёталі, мы просто лёталі. Это было даволі зручна, прыгоженька, бла-бла-бла. Вот гэты Далтон, пачакайце, як яго завуць? Дахл. Волтер Дахл. Ён у гэтай трубе падрубіў гравітацыю. І мы ляцелі з велічэзнай вышыні, ледзь не разбіліся ўжо некалькі разоў. Ну, таму што боляча, таму з кавычам. Але нагу я зламаў зноўку, разагнаўшыся ў бязважкасці па класіцы. Нагу нам зламала не гравітацыя, нагу я зламаў сам. Плюс, як выявілася, вось менавіта гэты дахал, гэта менавіта той жэўжык, якога мы прапусцілі, калі панічна прабягалі міма ткача. Вось калі мы ў минулы раз тут лёталі з кантузіяй і панічна прабягалі міма ткача, мы не залуталі аднаго жэўжыка, і гэта быў менавіта дахал. Дахал. Карацей, той жэўжык, у якога была картка ад вось гэтай лабараторыі, як тае промневых хваляў. То бок мы цяпер зараз туды можам павярнуцца і дадаследаваць тое, што трэба дадаследаваць. То бок мы маглі здабыць гэтую картку яшчэ некалькі дзесяткаў гадзін таму. Але толькі зараз здабылі. І менавіта тутака мы мусілі ўпершыню знайсці, вось можна пабачыць, Кюбім. Абсолютно такі ж, як і у нас. Давайте мы яго разбяром. Лютата. Выключна простое, што вось трошки панікавалі ў той момант дуже даўно. Выключна таму у нас вось не знайшлося карткі. Warning, microgravity condition imminent. Please stand by. Некие кветочки, откуда тут кветочки? Gravitational shift in 3, 2, А, у нас же нога сломанная. Почекайте. А у нас есть что-нибудь от ноги? Ну, дарэчы, няма. Зараз трэба будзе неяк дабрацца куды-небудзь. Пачакайце, а калі мы пойдзем вось гэтым шляхом, куды мы дабяромся? А, мы ў псіхатроніку дабяромся. І там, здаецца, ёсць лекары. Але там дакладна будуць у тым ліку не толькі лекары, а яшчэ і да халеры тыфонаў. microgravity engaged. Що робиться? Хутенько бяжым тутака. Стой, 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 стой! Ух, лезь, сноўку не разбіліся.
Кожнага разу я разганяюся і што-небудзь сабе ламаю. Warning. Gravity Stop, shifting stop, stop, to stop, stop, 1G. Please move to a safety platform. Гэта цікава. Gravitational shift Сейфті in платформ. 3, 2, 1. Gravity is now set to 1G. О, слухайце, стаім. Так, щонайменш нам трэба адрамантаваць нашу бронекамізэльку. І пахіліцца трошкі. Я ўсё ж такі ў космосе шваркнуўся. Хрупаціць нага, вы чуеце? Warning. Microgravity condition imminent. Please stand by. Gravitational shift in В сенсі, а чаму яно не збіваецца? 2, 1. Microgravity engaged. Разганяемся. Психотроника. Мы амаль что прилетели. Warning. Gravity Стой, стой, shifting стой, стой, to стой, стой. 1G. Please move to a safety platform. Один хп. Ой, як боляче. День добрый. О, а не, гэта смецце перапрацоўваць. Requesting new operator. А, не, бежим отсюль. Друкуется новый оператор. Дякую за водицу. Як яно хрупаціць, вы чуеце гэта? Ой, гэта моя нога. Ці то пераламалася непасрэдна костка пополам, ці то гэта коленка. Так, що у нас тут адбываецца? Тут у нас штосьці незразумелае адбываецца. У гэтай лакацыі мы таксама не былі з тых часоў, калі у нас все было добра. То бок мы тады тут прабегліся, мы тут здабылі сабе псіхаскоп і больш не вярталіся. І тут дакладна штосьці змянілася. Давайте захаваемся. Так. Хакаем. Нам трэба пераманіць турелькі на наш бок. Це. А! Утенькая я! Паспеў. Все, гэта турелька нашая.
Давайте її адрамантуємо. Auto turret version 7.7. Все. Яна мало того, що наша, дик яшчэ і цэлая. І вось яшчэ турелька. І вунь яшчэ турелька стаіць. Даволі няблага. Deploying. Ой, які незручны маршрут. Все, гэта таксама наша турелька. Калі што, бяжым сюды, Error. Insufficient time і for нас material. будуць ратаваць. Standing down. Так пачакайце, цяпер сюды можна заляцець ці што? А, слухайце, гэтыя вароты былі зачыненыя. Гэтыя вароты былі зачыненыя, а цяпер сюды можна заляцець. Microgravity detected. Капец! Калісьці тут лётаў ткач, а цяпер яго не бачна. І тут цяпер бачна каралы. Калі хто не разумею, гэта ў нас спадарожнік Варона. Калі не памыляюся. Гэта спадарожнік, які ўпершыню сустрэў тыфонаў. Яго вось гэтак разам з тыфонамі перацягнулі сюды і тыпу ізалявалі, але ізалявалі, вядома, не до конца, таму што ўсё яно пролезла, нягледзячы ні на што, куды яму захацелася. Лутаць тут, на жаль, няма чаго. Нас заўважыў халера. Що ти мне зробиш? Нічого ти мені не зробиш. Але і залутаць тут, на жаль, так само я не бачу, каб можна было чаго. Шкода. Так, вось там выйсце у нас. Gravity detected. У нас усё яшчэ зламаная нага. Таму нам трэба паглядзець на мапу і прыкінуць, куды нам ісці. Нам трэба, ну, ось, напрыклад, сюды. Вось тутака у нас. А, не, пачакайце, гэта станок. Вось тутака у нас цікава, што за аператары стаяць. Ёсць імавернасць, што там у нас стаяць ваенныя аператары. Тады гэта дрэнна. Спрынтаваць нельга. Так, хтосьці тупае там. Як мы яго разматалі. Гэта, дарэчы, даволі небяспечны жэўжык быў. Але мы яго знішчылі проста імгненна. Дзякуй за лут. Дарэчы, набойчыкаў не той, каб шмат засталося. Так. Гэта які у нас аператар? Хакнуты аператар. То бок у нас тут будуць военныя дроны лётаць. Непрыемна. Рэт-рэт. Бяжым адсюль. Аух. Моих хрупаціць. Ау. А тут нас што чакае? Ага, тут у нас таксама
былі фантомы. А, і там яшчэ хутчэй за ўсё. Вылазь! Я ведаю, што ты там ёсць. Калі мільгаціць святло, гэта значыць, што там дакладна хтосьці ё. Так, а дзе фантом быў? Ау, як хрупаціць непрыемна. А дзе рэшткі фантома? Яго ж залутаць трэба. Халера. Окей, шо у нас тутака? Вы паглядзіце, як ён схаваўся. Літаральны стэлс. Сур'ёзна схаваўся за кутом. Ау, не бегаць, не бегаць. Так, у нас тут все палутана. Мы тут ужо былі, нічога новага не з'явілася, акром фантома. Ён у доміку магчыма. Я нават калі на месцы стаю і паварочваюся, нага хрупаціць. Ей боляча. Ау. Трошки поремонтуємо станцію. І вось тутака можа быць што-небудзь, каб палікаваць нас. Ой-ой-ой-ой, я чую там фантома. Тут у нас рэшткі шматлікіх мімікаў. Памятаеце, тут у нас было да халеры мімікаў, мы іх намагаліся гранатамі закідаць. Мы тут атрымалі ачыўку забіць 5 мімікаў за 5 секунд. Дзень добрый. Так, ну гэта звычайны мімік. О, мімік. Фантом. System alert. Repairs needed. Please contact qualified engineer. А, і тут электрычны яшчэ ёсць. А вось электрычны гэта... О, дзякую за гранатку. Гэта што за гук быў? Мінус яшчэ па стэлсу, дарэчы. На смеццю мімікамі, ну. Поспехаў з відосамі, Эль Паўлік. А мы тут працягнем шукаць, як сабе на год рамантаваць. Што гэта за гук быў? Хто тут размаўляе? Ой, а чаму тут так не палутана? У сэнсе, мы што, сюды не зазіралі? Вы, бляха, сур'ёзна? Ау, хрупаціць. Не, зазіралі. Частка палутаная, а частка сюдаць не. О, стой! Ідзі да мяне! Гэта лекарскі аператор.
Diagnosing. Ouch. Your ribs are cracked. Multiple stress fractures. Don't worry. I can fix that. There. All better. Don't forget to complete a patient questionnaire. Your feedback will be invaluable. О, гэта, дарэчы, відэа першай сустрэчы Тыфона з чалавекам. Мы адрамантаваліся. Усіх віншую. У нас цяпер не зламаная нага. Whoops. Фух. Цяжка уявіць, як гэта прыемна. Мы што, сюды сапраўды не зазіралі? Не, ну мы сюды зазіралі. Мы не маглі сюды не зазіраць, але чаму яно не было адзначана на мапе? А, таму што гэта іншы ўзровень. Мы былі вось тутака, а зараз вось тутака. Окей. І нам трэба рухацца далей. А не, давайте спусцімся ўніз, там заб'ем электрычнага жэўжыка і зазірнем у дырэктарскі офіс, там у нас будзе да халеры гэта самае станкі. Мы сабе зможам надрукаваць аптэчак на будучае, таму што яны нам 100% спатрэбіцца. Please contact a qualified engineer. Так, а дзе электрычны жэўжык? Good to see you again, Dr. Yu. Дзякую, дзякую. Мне таксама прыемна вас бачыць. А дзе электрычны жэўжык? Ён ж тут быў. Так прыемна бегаць нагамі. Welcome. Maybe I can help you. Тут мы былі, тут мы ўсё злуталі. Сказаў бы я, што тут нічога не змянілася, але я бачу, што тут прараслі гэтыя ніткі да халеры. Яшчэ больш. Калі мы ў мінулы раз тут былі, яны трошкі вылезлі, а зараз яны, бачце, як паляцелі. Лютата. Alert. Repairs needed. Please contact a qualified engineer. Так, нам вось у той бок трэба. Welcome. Maybe I can help you. Мы тут усё адключылі, дарэчы. Давайте подключим наново. А, тут у нас электричность фигарить. Давайте нарэшце адрамантуем. Целыми ногами мы зараз подбяжым и адрамантуем электричность. Хоба. Все, теперь электричность тут не фигарить. Нифига не фигарить. Вітанки. Тут мы все залутали. Тут мы что можем зрабіць? Зноў ж таки мы можем поглядеть видосы. Першы контакт. Вось так ляціць штосьці, некае смецце ляціць. І тут хоп. Гэта выявіўся першы мімік. А вось, дарэчы, той спадарожнік, якога мы толькі што бачылі. І яшчэ ёсць відос, як мімікі ператварыліся на ткача. Ось так, адзін мімік танчыць штосьці сабе танчыць. Потым з'яўляецца яшчэ адзін мімік і яшчэ адзін. І яны пачынаюць рабіць штосьці дзіўнае, лупашыць адно аднога. Потым яны зрастаюцца і ператвараюцца
Уткача. То бок фактычна можна ўпэўнена сказаць, што самыя лютыя нашыя ворагі гэта першыя самыя ворагі мімікі, найпрасцейшыя. То бок усе усялякія тыя фантомы гэта так дробязь. А вось мімікі. Так, нас тут, дарэчы, не было. Гэта яшчэ адзін пакойчык. Yes. I was just about to call you. All I see is a dot. Yes, that's right. It's the calibration system for the new touchscreen. You only have to run it one time. Are you kidding me? Just follow the dot. When it turns green, touch it. It should... Damn it, Calvino, I do not have time to play sing-along with your bouncing ball. I'll call you back. О, чыпчык нейкі знайшлі, чыпсет. Чыпсікі, так. Паглядзіце, які ў іх кінатэатры тут, а то сядзіш, і ў цябе не плазма, а аж сцяна. Зручна. Давайте паглядзім, што за чып мы знайшлі. Email, inventory, чипсеты. Modis Raptor Q-Beam з роботаў. А, у нас такі ўжо ёсць, і, здаецца, ён нават усталяваны. Celery Fub. Так, ось стаіць. Той же самай мадэлі. Цяпер можна паглядзець, мо якое смецце можна перапрацаваць. О, у нас неяк... Адкуль у нас столькі смецця? Што яшчэ перапрацуем? Хочацца перапрацаваць насамрэч Q-Beam. Таму што навошта яна нам? Тым больш, што калі раптам спатрэбіцца, мы зможам яе скрафціць. А так у нас вон колькі будзе металу. 8. 8 плюс 1,5. Мае што 10. Чё? 13. 13 металлу. Хе-хе-хе. О, мы тут кагосьці не за... А, слухайце, тут... Нейкі фантом, якога мы не залуталі, а калі мы яго паспелі забіць? З якіх ён часоў тут валяецца? Цікава. Пойдзем паглядзім, што можна скрафціць. Я быў упэўнены, што ў нас ужо ёсць чарцёж для паляпшэння зброі. Таму што тут ёсць гэткі чарцёж. Але ў нас, як выявілася, яго няма. А, во, ёсць ж, ёсць. Давайте зробім 2, таму што нам трэба паляпшаць наш залаты пісталет. Я нагадаю, у нас цяпер залаты пісталет ёсць. Яшчэ нам трэба накрафціць сабе аптэчачак. Skeletal Repair Kit патрабуе метал. Бяром. Brain Peel не бяром. Гэтага у нас ёсць. А просто аптэчкі на той выпадак, калі апячаемся. Давайте зробім вось гэта. Штучная скура. Давайте яшчэ одну штучную скуру. А дзе аптечкі? А во, медкіт. Таксама патрабуе метал. Халера.
Неяк так атрымалася, што найбольшы дэфіцыт у нас на метал. Слухайце, можа, трэба будзе прамацаваць рэгенерацыю? Штосьці мне здаецца, што так. І, вядома, робім яшчэ набойчыкі да шатгана. Куды ж без іх? Метал скончыўся. Без металла мы што можам зрабіць? Не той, каб шмат чаго. О, мы можам зрабіць набойчыка да нашага арбалета. Яны раптоўна таксама перыядычна патрэбныя. З дапамогай іх дужа зручна адбівацца ад крышталоідаў. Так, у нас 50 набойчыкаў на шатган, на залаты пісталет 46, да халеры пенагарматы і бясконцы ключ. Давайте прамацуем залаты пісталет. Рейндж. І дакладнасць. У нас все яшчэ 3 нейрамоды. Я неяк схіляюся да таго, каб прамацаваць усё ж такі што-небудзь. Во, вось, рэгенерацыю можна за 3 нейрамоды, дарэчы, таксама мацануць. Regenerate up to 10 health immediately after taking damage. Няхай будзе. Так, захоўваемся. Лезь не уляпаўся. Усё яшчэ не бачу электрычнага жэўжыка, які тут мусіць швэндацца. Там у нас нейкія абджэксіусы. В сэнсе? Які тут граф-шаф? Тут нам паказвае, што ёсць нейкі праход кудысьці. Що тут мається на увазі? Згубили мапу. Карацей, не дурым сабе галаву і ідзем у лоббі. Нам яшчэ трэба завітаць у морг. Памятаеце, морг быў закрыты, але зараз ён можа быць адкрыты. А можа і не быць. А можа і не морг. Карацей, давайте зазірнем. Як туды прайсці? Я трошки згубіўся. Дзень добрый. Захоўваемся. Раптам там кліенты? Ну, я упэўнены, што там кліенты. Мімікі. Я ўсё яшчэ хачу паспрабаваць ператварыцца ў міміка. Магчыма, для гэтага трэба зрабіць гэта са стэлсу, ці як, ці што?
Що це за гуки? Що це за гуки? Це некие незнайомые гуки. О! Далі ачылку. Я ператварыўся ў прадмет, у які ператварыўся мімік. І мне далі ачылку ператварыцца ў міміка. Спрацавала. І зараз мы ледзь не загінулі, таму што выпадкова патрапілі на даволі такі непрыемнага жэўжыка. Там у нас мімік, я бачу. Там у нас разбитый робот. Дякую, мімік. Ты даволі корисный. I'm right here. Слухайте, гэтыя халера мілітары паскуды, яны не звяртаюць увагу на мімікаў. Глядзіце, ён іх атакуе, а ім начхаць. Ну, слухайте, я не супраць. Няхай б'юцца. Дарэчы, ці дастанем мы іх зараз адсюль? Давайте захаваемся на всялякі выпадак. Хакаем. Хак будзе складаны, таму што 4 ступені. Десять секунд. Здаецца, паспяваем. Все, цяпер гэта наш робот. Вітанкі. Цяпер надо хакнуць вунь тых. Хак. Ляці, ляці, ляці. А! Ой, выпадкова націснуў. Выпадкова націснуў тое, што трэба. Всё, цяпер гэта наш робот. А гэты? Ля, што робіцца? Упершыню бачу гэткі дзіўны. Ля! Че? Все, теперь все мясцовые роботы наши. И теперь их бить нельга. Ранее можно было, теперь нельга. Блин, у нас все еще нема картки. Может, туды можна неяк інакш пролезть? Я бачу, там нейрамоды, нам дакладна сюды трэба пролезть. А у кого будзе картка? Цікава, цікава. Тут у нас все залутано, тому що ми тут уже були. Нам трэба неяк знайсці звесткі, у каго можна будзе знайсці ключик. Mod malfunction — это не тое, що нам трэба.
Хутчэй за ўсё сюды аніяк не ўлезці без карткі. А там, бачце, ёсць каго залутаць. Ну і плюс, вядома, як вы бачылі, гэтае самае. Нейрамодзікі. Можа, тут якая вентыляцыя ёсць? Да не. Той выпадак, калі аніяк не пралезці. Ты адкуль тут взяўся? Operator approach. Кагосьці мы не далуталі. У кагосьці мы не знайшлі картку, патрэбную нам. Гэта непрыемна. Так, цябе мы даб'ем. Таму што рэсурсікі. Вы, роботы, халера бясконцыя, а ось рэсурсы у нас ну зусім не бясконцыя. Доктор Бэй. Люка Голубкин. Coming through. Requesting. Магчыма, дзесьці на якой-небудзь вось гэткай дошцы напісана, у каго зараз мусіць быць змена у морзе. У моргу. Таму што там, глядзіце, што на менш 5 трупаў, з якіх 100% можна што-небудзь залутаць. І картка. Ля, я дурны. Тут шкло звычайнае было. І картка ад морга ляжыць унутры самога морга. Дзякуючы таму, што у нас ёсць тэлекінез, мы яе прыцягнулі. Що такое? А, ну нябожчыкі тут не надта цікавыя. Гэтыя валанцёры, то бок вязні, над якімі ладзілі даследаванні. Там у нас хтосьці прыпёрся ці што? Што за паніка? Сільвіан Белламіс Кабін. О, а вось гэта сапраўды файная картка. Яно таго дакладна было варта. А, слухайце, гэта што і тут твой вось-вось нябожчык, якога мы мусілі знайсці ў траўмацэнтры, а яе прыцягнулі сюды. Гэтую Сільвіан. У нас быў квест знайсці Сільвіан Белламі ў траўмацэнтры. І мы там, вядома, яе не знайшлі, таму што яна была тутака, як выявілася. Не халеры сабе складанасці. Так, здаецца, ўсё залуталі. Здаецца, ўсё. А што гэта за чырвонае ззяе? А, да гэта ж іхнія вось гэта браслеты. Што у вас там робіцца? Цябе хто разбіў? Ты адкуль? Прилетел нейкі новый оператор. Я тут трох хакнул, и все одно яшчэ нейкі один прилетел.
Ты навошта туды падняўся? Спускайся і дапамажы мне. Так, ну, я, шчыра кажучы, рады, што мы нарэшце залуталі морг. Requesting new operator. Мало таго, що залуталі морг, што дужа прыемна, мы яшчэ і вось квесты закрылі. Dash CN9 black box operator ready to deploy. Please stand clear of aperture. Ты що там робіш? З аператорамі тут нейкая бяда адбываецца. А, ён тут надрукаваўся, тут же это друкарня стаіць. Окей. Так, я хоць у той бок іду. Ля, не ў той. Мы адсюль прыйшлі. Material inconclusive. Бяжым, бяжым, бяжым. Потым сюдэма. Усё яшчэ не разумею, дзе тут падзеўся электрычны халера. Hello. Good to see you again, Dr. Yu. А! Гэта было раптоўна. Але драбавік ратуе. Так ці інакш. Зараз мы пойдзем у лоббі. Hello. А ўжо адтуль, куды нам трэба. Дзень добрый. Scanning. Neuroimaging shows your mental resources are at risk. This should help. You should feel more alert. Should I change position? Дужа рэдка сустракаюцца вось гэткія аператары, якія аднаўляюць нам ману. Трэба сачыць, каб яны не пазагінулі ўсе, таму што ну дужа карысныя. Так, што за гумар такі? Хтосьці спусціў ваду у гальюне. Шо, дзе? Гэта полтергейст. Зноўку, як толькі пачынаецца штосьці хораднае, гэта дакладна полтергейст. Скатыняка якая, а? Ідзі сюды. А куды ты схаваўся? Бляха, які ён. Без жартаў хорорны. Але і не даволі проста. Таму ж ён хоча хорорны, але слабенькі. Так. Я не памятаю, ці тут як... А, о, я там не ўсё залутаў, глядзіце. Вось тут мы знайшлі псіхаскоп. Тут у нас быў нябожчык, якога мы лутанулі, з якога здабылі той, што трэба, вось. З Янаса Джозефа. І мы тут тады таксама трошки панікавалі, таму што ну, было хорорна даволі. І не паглядзелі, што ў нас тут ёсць што залутаць. Як нам гэта прыбраць? Можна было б перапрацаваць гэта, але лягчэй будзе скарыстацца лайфхакам. Каб пасунуць штосьці трэцяга ўзроўню важкасці, трэба ўзяць штосьці другога ўзроўню важкасці
і просто пхнуць. Яно так працуе. Ну, дарэчы, магчыма, не ў гэтым выпадку. Таму што чамусьці не пхаецца. Так, окей. Карацей, тады зараз перапрацуем. Ля! Ну атрымалася, атрымалася. І, дарэчы, неблага атрымалася. Здабылі даволі шмат металу. Можа яшчэ кінуць. Так, тут у нас таксама гранаткі. Не, гэта набойчыкі. Mimic Detection Gen 2. Ёсць імавернасць, што гэта ў нас палепшаны чыпсет, які будзе бачыць у тым ліку мімікаў, якія прамацаваныя да халеры. Давайте паглядзім, што мы там знайшлі. Было б неблага. Вось, у нас быў Mimic Detection Gen 1. Gen. Во, можна бачыць мімікаў і крутых мімікаў. Файна. Давайте цяпер глядзець, што мы выкінем. Гэта пакінем, гэта пакінем. Гэта таксама было б прыемна пакінуць. Крыты ад шатгану. Вось гэта выкінем. Все. Мы зноўку суперузброеныя супраць мімікаў. Цяпер зноўку можна, заходзячы ў пакойчык, сканаваць усё наўкола. Цяпер мы ўсё пабачым. Але ж полтергейст, тут быў і файнікі. Не дарма зазірнуў. Зноў ж такі, вось ужо які раз мы прыходзім на тыя месцы, дзе ўжо былі, і ўсё адно знаходзім штосьці новае. Такая ўжо файная гульня. Што, яшчэ адзін полтергейст? Ля, я яго выпадкова проста знішчыў ушчэнт сваім кінетычным бластам. Просто ў фарш. І нават сябе трошки пакрамсаў. Так. Можна мяне па гэта самае... Scanning. Neuroimaging shows your mental resources are reduced. You should feel more alert. Аднавілі ману. Кожнага разу сюды бегаць за манай будзе трошки па-дурному. Але, гэта дазваляе люта эканоміць рэсурсы, насамрэч. Ой, глядзіце, што там робіцца. Мінулы раз, калі мы тут былі, тут была цемра піпец якая. Цяпер ж тут прараслі гэтыя залатыя ніці, і у нас што заўгодна, толькі не цемра. Так, тут у нас все палутана, здаецца. Палутана. Security check. Турелька. Цэлая абсалютна. Ну шо, пайшлі глядзець на прыгажосць. Ля, шо робіцца. Чым далей, тым больш. Трошки пазнішчаем крышталоідаў. Яны ва ўмовах... Слухайце, там таксама карал? Ва ўмовах звычайнай гравітацыі яны не той, каб надта
небяспечныя, але тым не менш. Спокойно. Я хочу зноўку сабе ману аднавіць. Ля. Не потрапіў. Hello. Выбачаюся. Scanning. Neuroimaging shows your mental resources are reduced. You should feel more alert. Слухай, мы цябе адрамантаваць, ты нейкая пабітая. Should I change position? Нічога не згубілі? Таму што тут лёгка можа выявіцца, што мы дзесьці не пабачылі якую-небудзь вентыляцыю і дзесьці тут схаваны яшчэ нейкі пакойчык. Насамрэч ізі. А! Сесія! Бляха, заглядзеўся. На роўным месцы згубіў да халеры ХП. Просто на роўным месцы. Просто таму, што забыўся, што тут таксама зламаная гэтая халера. Яна б'ецца электрычнасцю. Ой! Мы зараз выходзім у лобі. З лобі, куды я збіраўся? Ну, хутчэй за ўсё, зараз трэба будзе пабіцца, таму што ў лобі ў нас хто-небудзь да прыйшоў. Абавязкова. Ляў, паглядзіся, як яно прарасло. Літаральна паўсюль цяпер. Ага. Чырвоны ліхтарык, гэта значыцца, што магчыма дзесьці побач штосьці кантрабандысцкае ёсць. А можа і не. А можа гэта проста ў нас бяда здарылася. Дзе ў нас тут? Хто ў нас тут? Хтосьці у нас тут дакладна ё. Тут у нас усё адрамантавана, так. Я чую дзесьці побач кагосьці. Ля, вы паглядзіце, літаральна ўсё парасло. Слухайце, можа тут таксама час ідзе, і калі мы будзем надта павольна швэндацца, то тут усё ператворыцца на гэта самае, на капец. Таму што яно прагрэсуе. Гэтага ўсяго робіцца больш. Відавочна. Халера, я зноўку забыўся, што тут яшчэ робаты ёсць. Я павярнуўся думкамі да тых самых, да тыфонаў, і забыўся, што тут робаты. Усё яшчэ ёсць робаты. Так.
Похилилися трошки. Мана у нас до халеры. Набойчиков трошки меньше, але так само шмат. Що за гуки такі? А куди поділося світло? Слухайте, вирубило світло. Блін, я тепер навіть не упевнений. Я хотів пайсці у гэту самую. Ну, пам'ятаєте, ось ця лабораторія, яка нам ще засталася. Хочу яшчэ паглядзець на лабараторію промняў хваль. Давайте хутенько пробежим, хутенько поглядим ту лабораторию и пойдем по сюжете. Нет, тут яно нібыта адрозніваецца ад таго ж Скайрыма, дзе можна швэндацца все жыццё, абсалютна не заўважаючы галоўны сюжэт, але тут яно прагрэсуе нейкім чынам. Тыфонаў робіцца ўсё больш і больш, і гэтыя ніткі залатыя, яны разрастаюцца ўсё далей і далей. У пэўны момант адбудзецца поўная жуда. Што гэта за гук такі быў? Штосьці трошки страшна. Глядзіце, тут гэты самы ткач. Зараз мы яго... Ляшу робіцца. Мінус ткач. Але там, здаецца, яшчэ ёсць крышталоіды. Ага, і там электрычны скатыняка. О, глядзіце, як яно тут разраслося. Як тут непрыемна ўсё прагрэсуе. З кожным разам все хуже і хужэй. То бок, хутчэй за ўсё, у нейкі момант яно незваротна ператворыцца на поўны капец. Хе-хе-хе-хе. Дзякую. Дарэчы, залуталі паляпшэнне для зброі. Зараз зноўку прамацуем наш залаты пісталет. Няхай у яго будзе павялічаная, не ведаю. Няхай далей б'е. Ён будзе у нас замест снайперкі. І тут у нас... Хе-хе-хе. Тут у нас был фантомчик. Так. Supply. Набойчики. Приємно.
Набойчыкі для Кьюбіма. Яшчэ набойчыкі. Black Box Project. Black Box Q3. Backup файл. Q-Beam Attachment. Military Operator. Пачакай. Гэта, то бок, яны распрацавалі лазеры, якімі ігараць па нам зараз гэтыя ваенныя дроіды. Вой, што гэта такое? То бок гэта ўсё распрацоўвалось тутака, але без нашага ведама. Пры тым, што мы тут амаль што галоўныя. Мы ў савеце дырэктароў, і той жэўжык, які натравіў на нас ваенных дроідаў, ён таксама ў савеце дырэктароў. Гэта вось той дахл, з якім мы зараз б'емся. Прышпільна. То бок аба ўсім гэтым можна было даведацца трошкі раней. Ну, тым не менш, мы ўжо далі рады. Ужо разабраліся з гэтымі халера дроідамі, ужо выпрацавалі супраць іх пэўную стратэгію. Дарэчы, а давайте зноўку перапрацанем. Тут у нас просто да халеры смецця усялякага. Мы зараз яго паскідаем сюды і здабудзем трошкі металу сабе. Таму што нам не хапае металу. І ўжо пасля гэтага вось мы дадаследавалі лабараторыю праменёвых хваль. Пасля гэтага мы ўжо вось зараз пойдзем па сюжэце. Іть. Будуем пірамідку. Просто таму, што нам трэба накрафціць сабе набойчыкаў. Зараз нам трэба здабыць шонайменш 3 метала. Есть. Ля, як яно варушыцца. Бачком. Нормально. 3-го ўзроўню, халера. Эпць. Што-небудзь яшчэ? Што-небудзь як мага больш металічнае. Вось возьмем кампухтар яшчэ. Кампухтары яны даволі металічныя. Всё, такі канкрэтны сметнік. Не, так мы той, што мы нічога не памятаем, гэта мы сапраўды памятаем. У тым сэнсе, што мы памятаем, што не памятаем, таму што ў нас лютая амнезія. Але з улікам таго, што дахал наш вораг, хутчэй за ўсё, ён ад усіх гэта хаваў.
Органик. Экзотик. Мінерал. Ну, до речі, не доперапрацавалась. Яшчэ гэта зараз перапрацанем. Вы паглядзіце, як файна пачысцілі. Хе-хе-хе. Зараз мы зноўку пойдзем у лоббі да свайго станку. На станку мы перапрацуем все, што можна і не можна. Мы таксама перапрацуем частку запчастак. Вось гэтую частку. Таму што запчастак у нас ужо зашмат. Просто таму, што нам відавочна трэба падрыхтавацца да бойкі з гэтым дахлам. То ведае. Так, я не зразумеў. А чаму тут паўсюль электрычнасць? Што тут халера робіцца? Яшчэ полтергейст. Я ж кажу, з кожным разам все складаней і складаней. Все. Мінус полтергейст. Але электрычнасць все яшчэ плёскаецца паўсюль. Дзякуй табе, мімік. Што вы тут зламалі? Вы паглядзіце, літаральна ўсё шкварчыць. Захоўваемся і такія хоп. Трошки больш хітра зробім. Мы зараз на другім паверсе, то бок да нашага кабінету не той каб далёка. Возьмем ключа на той выпадак, калі раптам сустрэнем роботаў. І пойдзем крафціць набойчыкі. Калі б яно не разрасталася, ось шчыра, я б тут швендаўся і швендаўся, але, ось бачыце, гульня, яна трошкі прымушае варушыцца. Бо сапраўды ствараецца адчуванне, што... Шо? Гэта кашмар. Залазь пад стола, мы ўжо тут хаваліся ад кашмару. Дарэчы, вось гэтыя жэўжыкі памерлі, таму што тут быў кашмар. Адкуль тут кашмар? І чаму нам не сказалі, ай-яй-яй, хавайся, тут кашмар, таму што звычайна нам казалі. У гэткіх выпадках нам выдавалі квест «Схавайся ад кашмару», а ўжо ўсё, ўжо не выдаюць. Кашмары ўжо звычайная халера. Ось такія справы у нас. Кашмары
Ужо лухта. Ужо нікога не ўражвае. Прычым, калі ён палюе на нас, то ён сюды прыйдзе, таму што падчас палявання ён адчувае, дзе хто знаходзіцца. І заўжды знаходзіць нас. Так, нам трэба набойчыкі да шатгану. Таму што шатган это добрая справа. Яшчэ трэба бахнуць гэтых самых нейрамодаў. Ён прыпёрся сюды. All personnel should report to master station immediately and await further instructions. Ён прыпёрся аж непасрэдна сюды. Ён зайшоў у кабінет. Можна сканануць. А, ці пашкай, ён А, ён разбіў шкло. Дык ён у кабінеце. Ой-ой-ой, ось, цяпер ён дакладна ў кабінеце. Ось цяпер 100%. І ён не знікне, таму што ў нас няма квесту. Цяпер гэта проста моб. Абсалютна звычайны моб. Захоўваемся. І спрабуем прабегчы. Рыт-рыт. Хова. Прабеглі, дарэчы. Ідзем на Шатл-Бэй. Лут з яго, відавочна звычайны. То бок, з яго лут добры, у тым сэнсе, што там даюць шмат гэтых органаў тыфонаўскіх. Але, мы на яго вытрачаем значна больш набойчыкаў, чым зможам чагосьці добрага атрымаць. Хіба што са стэлсу. Мы прыйшлі ў мясцовасць, у якой яшчэ ніводнага разу не былі. Тут у нас да халеры роботы б'юцца з тыфонамі. Роботаў зараз будзем ламаць, таму што, зноў ж такі, біцца з імі абсалютна бессэнсоўна. Трэба вытраціць да халеры набойчыкаў. New operator. CN9 black box operator ready to deploy. Please stand clear of aperture. Трэба бліжэй да іх падкрасціся. Шаноўныя, гэта новая лакацыя. Абсалютна новая. Божух, наколькі іх там. Хак.
Ля. Не туди націснув. Ёсць імавернасць, що не паспеем. Ай-яй-яй-яй. Мусім паспець. Все, гэты робот наш. І пачалося мяса. Operator deployment resuming. Таксама мушу нагадаць, што насамрэч нам яшчэ лёгка, таму што ў нас стаіць чып, які робіць вось гэтыя лазеры менш болячымі. Бо гэта яшчэ не надта боляча. Вось тыя люлюль, што мы атрымліваем, гэта яшчэ не боляча, ні халеры. Карткі няма. Захоўваемся. Requesting new operator. Бляха. Все ж таки іх менавіта ламаць найбольш эфектыўна. Таму што тэарэтычна мы ўвогуле не вытрачаем ніякіх ресурсаў на тое, каб перамагчы жэўжыка. І плюс ён на нашым баку некаторы час б'ецца. Please stand clear of aperture. Там турелькі. Відавочна, нас там чакаюць у дрэнным сэнсе. З улікам таго, колькі тут роботаў і турэлі, хутчэй за ўсё мімікаў тут не будзе, але ўсё ж такі варта захоўваць пільнасць. Таму што цяпер ужо і хілкі ў нас трошкі ў дэфіцыце. Так, нашага робота хутчэй за ўсё пабілі. Чаму ў гулінах все так чыста і пуста? Не прышпільна. А, мне яшчэ ж распавядалі, што тут можна аднаўляць здароўе, п'ючы ваду. Але по одному ХП? Это ж задзяўбешся. Турелькі, дарэчы, таксама можна будзе хакнуць. Таму гэта не праблема. Бачу турельку. Яна нас не бачыць. Ой, што гэта было? Я сябе выпадкова пакалечыў. Было боляча. Але ў нас цяпер працуе рэгенерацыя, вы бачылі? Я сябе дзёўбнуў, таму што я даўбень, і ў нас аднавілася 10 хп адразу пасля пашкоджання. Прышпільна. Навошта? Ну, я ось такі таленавіты. Турелька. Глядзіць на нас. Заўважыла. Окей. У лоб прайсці будзе складанавата. О, няблага. О, дзень добры. Ну, слухай, Давид, чаму у цябе так
Так не шмат луту. Не цікава ніяк. Калі з гэткай адлегласці турелька нас бачыць, то хутчэй за ўсё і мы да яе можам дастаць. Давайте паспрабуем. Не дастаем. Дзень добры. О, тут ужо больш нябожчыкаў бачу. Смецця няма. Гарэлка ё. Вентыляцыі няма. О, сюды можна пролезці. Некае прышпільнае месца. Ёсць у нас што-небудзь другого ўзроўню важкасці? Трэба пашукаць. Дзень добрый. Як вашыя справы? Што у вас тут здарылася? Выжыўшая ее? Здаецца, не. А! Ты адкуль узяўся? Турелька! Medical attention. Operator deployment resuming. Скотыняка турелька. Расшкло нас достала. Як тут все у вас неприемно. І, до речі, ён надрукуецца зараз яшчэ адзін. Так. Всю ежу жерлі. У нас там статус побиты. Так. У нас некоторые глубокие раны ее. Давайте вось гэта скарыстаем. Хоба. Requesting new operator. Бляха. N-CN9 black box operator ready to deploy. Please stand clear of aperture. Куды ён паляцеў? А дзе ён? Турелька, не глядзі на мяне нават. Турелькі насамрэч крохкія, таму будзе прасцей яе проста дабіць. Тым больш у нас прамацаваны залаты пісталет. Ну, іх, на жаль, нельга паламаць так, каб яны, ну, зусім нас не зачапілі. Таму ресурсы мы ўсё ж таки вытрачаем. Дзякуй, зараз паварушымся. У нас тут трошки складаная сітуацыя. Хе-хе-хе-хе. Турельку повалили. Ля. Я не гэта хацеў зрабіць. Ля-ля-ля-ля-ля. Нават з улікам таго, што ў нас да халеры
А там яшчэ турелька стаіць, блин. Да халеры шипик стаіць. Не, рэгенерацыя тут працуе інакш. Рэгенерацыя табе адразу пасля пашкоджання рэгенеруе 10 хп і ўсё. Далей яна не рэгенеруе. Было б файна, калі б мы маглі адрэгенераваць усё. Але насамрэч не. Не пхайся. Все. Турелька номер 2 так само все. Карацей, на жаль, яно тут збалансавана даволі такі хітра. Я ось калі дазнаўся, што з роботаў можна даставаць запчасткі і разбіраць іх, таксама абрадаваўся, але, на жаль, не. Асцярожна, ну ты бачиш, як яны атакуюць? Яны калі атакуюць, яны на цябе імчаць з велічэзнай халера хуткасцю. Каб не вытрачаць... О, давайте і яго адрамантуем. А гэтага разаб'ем. Operator deployment. Resume. Operator deployment. Resuming. Ляў іх таму. Мясо натуральнае. Гэта наш? Не, гэта не наш. А вось гэта наш. New operator. Слухай, дапамагі там ім. А, слухайце, я ж забыўся. Не, ну, агулам цікавая ідэя, але у мяне ёсць ідэя лепш. Яна, хутчэй за ўсё, абсалютна не спрацуе, але гэта будзе весела, глядзіце. Па-першае, зробім захоўванне грунтоўнае. Па-другое... N-CN9. Хова! Please stand clear of out. Please stand clear of out. Бляха. Слухайце, а яно працуе? У тым сэнсе, што мы яго зробілі даволі проста. Мы з нашым лазером мацней за іх з іхнім лазером. Адзінае, што захраслі і не можам падняцца. Раптоўна? Гэта працуе. І халеры сабе. Окей. Галоўнае рабіць хутка, бо ў нас мана канчаецца. Але мы вось ужо 3 зрэзалі. Яны па нам фігарыць, і яны па нам нічога зрабіць не могуць. Чамусьці. Я літаральна не згубіў аніводнага ХП, хоч па нам лазерам вадзілі. Ману, на жаль, рэгенерировать неяк эфектыўна нельга. Тут ёсць прышпілы дробныя накшталт, калі мы з гэтай самай са стэлсу кагосьці пашкодзім, атрымаем трошкі маны, калі мы... Дзякую.
Дякую. Трошки мани аднаўляецца, яшчэ, здаецца, пры нейкіх умовах. Ля, што робіцца, што робіцца? Што адбываецца? А, во! Яшчэ скатыняка лётае. На жаль, абсолютно бяспечна рэгенераваць сабе усялякія рэсурсы тут немагчыма. Але шкада. Але нельга. Скотыняка. Вось. А, во, дарэчы, сапраўды можна ператвараць здароўе на ману. Мы палову пашкоджанняў, якія атрымліваем ад электрычнасці, ператвараем у сэнсе. Aperture cleared. Operator deployment resuming. Але я паглядзеў, што найэфектыўнейша тут усё ж такі хакаць роботаў. Таму што, глядзі, у нас Remote Manipulation каштуе 5 маны. І мы цалкам пераносім на свой бок цэлага робота. Таму ўсё ж такі найэфектыўнейшая частка гэта вось гэты варыянт. Я не заўважыў, што там акром робота яшчэ была турелька. Хакаем. Хакінг таго варты, як выявілася. Ля! І ён даволі проста тут выконваецца. Да страляй ты па турэльцы! Слухайце, а калі турельку запэцкаць? А, во, запэцкалі, дарэчы. А ты чаму запэцкаўся, алё? Капец, турелька злая. Не, ты глядзі. Частку роботаў можна хакаць і разбіраць, частку просто выкарыстоўваць для абароны сябе. Там ёсць варыянты з гэтым. Ніхто не перашкаджае робота, якога хакнуў, просто разламаць. Скатыняка турелька. Турелькі, дарэчы, таксама ж можна хакаць. Давайте спрабуем турельку хакнуць. Прычым турельку можна хакнуць нашмат прасцей, таму што каб хакнуць турельку, у нас вось другі ўзроўень. Узровень. Айце. Всё, турелька таксама наша. Ты як тут? Падымайся.
Не, цяжка ідзе, цяжка. Бачите, як яны па нам фігараць. Адсюль у нас ёсць код. А адкуль у нас код? Дзень добрый. Цікавае месца. Нейрамоды, картка. Файна. Гайл Шейф. Сьют Repair Kit. Лапша. Вось гэта добра. Вось гэта дужа добра. Ужо даўно мы не атрымлівалі аж вось столькі усялякіх файненькіх ресурсікаў. Я чую Тыфона. Вы чуеце Тыфона? Я чую Тыфона. Яшчэ бутэлька. Бутэлька заныканая пад столом. Ну, тыпова, тыпова. Все полутали. Здаецца, все полутали. Воу-воу-воу-воу! Вы, бляха-муха, вы бачыце? Ёсць адтуліна у нейкае іншае халера месца. Цікава, куды яно нас прывядзе? Хе-хе-хе. На яго месца новы прыйдзе. Там фішка ў чым? Калі мы забіваем тых роботаў, якія да нас дрэнна ставяцца, яны адразу новыя друкуюцца. Калі мы не забіваем, а хакаем, то новыя не друкуюцца. То бок гэтую справу можна трошки кантраляваць. Хоба! Не халеры сабе тэхнічныя памяшканні. А, ну тут мы былі. То бок мы маглі адсюль сюды вось гэтак залезці, сур'ёзна. Карацей, гэта альтэрнатыўны праход сюды. На той выпадак, калі б мы не знайшлі код. Пісталет знайшлі. Турелька не шпуляе па нам. Гэта ў нас шлях туды. А вось гэта ў нас... А, гэта тое, што было завалена, памятаеце? Куды я не прабіўся. Там унізе, хутчэй за ўсё, да халеры чаго. Вось у нас яшчэ ліфты, якія таксама ўніз вядуць. Але я, шчыра кажучы, не хачу. Я не хачу ўніз, я хачу вось адразу туды заскочыць. То бок, як тут, як я разумею, задумана. Мы прыйшлі сюды, мы спускаемся кудысьці піпец уніз, і пасля чаго зноўку падымаемся вось у гэты шаттл. Але ну гэта бздурна, я не хачу гэтак рабіць. Я хачу адразу патрапіць куды трэба. Тым больш, што нас там чакаюць, вы чуеце, там да халеры нядобрыя жэўжыкі. Бляха, новы аператор друкуецца. Mesh CN9 black box operator ready to deploy. Please stand clear of aperture. А дзе ён надрукаваўся? Вось, роботаў, якія вылеталі адсюль, мы ўсіх пахакалі. І тут новыя не друкуюцца ўжо. А, так мы можам залезці вось... Ля-ля-ля-ля, я вижу робота. Бачу, бачу. Скотыняка паляцеў кудысьці. Окей, ён не хоча з намі сябраваць.
Зараз зробім як. Нам трэба знайсці штосьці дробнае, і мы залезем туды без карткі. А, так у нас ужо картка ёсць, божухна. Гульня пра маяк, які швэндаецца? Ну, слухай, цікава. Бяру. Дзень добры. Shuttle Bay Security зараз ламанем. О, паляпшэнне, яшчэ паляпшэнне, файна. І яшчэ нябожчык. Хто нас заўважыў? Нас хтосьці заўважыў. Не трэба нас заўважаць. Ідзіце ў сраку. Крып. Дзякуй за спасылку, Пюрбай. Ну, азнаёмімся. Ну, насамрэч, тое, што яны мусілі паказаць мне, яны ўжо паказалі, таму што я ў першую чаргу чакаў новага Silent Hill. А астатняе то ўжо так апцыянальнае. А, чаму так часу мала? Не паспеў. Ау. Не пашчасціла з рандомам. Мапу месца. Загрузілі. Імейл. Хтосьці просіць дапамогі, выбач, хлопча. Фрэнк Джонс жывы. Дзе у нас Фрэнк Джонс? Вон там, ні халеры сабе. Ну, слухай, не абяцаю, што я цябе ўратую. Нічога паабяцаць не магу. Якая моя думка? Мы, хутчэй за ўсё, можам вось туды залезці. Вось гэткім чынам. І адтуль проста спікіраваць на шаттл. Ліфты тут, бачце, не працуюць. Але іх, дарэчы, можна запусціць, я бачу. Але навошта запускаць ліфты, калі можна проста залезці? Я ўпэўнены, што гэтак можна зрабіць. Мы ж не дарма карыстаемся нашай пенай гарматай. Тым больш, што тут вось хтосьці ўжо спрабаваў. Там вентыляцыя! Валера, там вентыляцыя. Так, як туды залезці? Давайте паглядзім. Хто мяне там заўважае? Ідзіце ў сраку. Так, гэта маленькі. Во, вось гэта добра. Блин, зваліўся. Трошки платформінгу. Так. Дзень добрый, вентиляция. Эть, пролазь. Вот, там кудысьці можна залезці, дарэчы. Гэта ў нас што?
Вось мы ліфты запустили. О! А тут мы выходим у нейкі новый покойчик. Дзень добры. А дзе гэта мы? А шо тут? Бляха. Зараз зноўку будуць друкавацца скатынякі. Міа Байер. Дзень добры, дзень добры. Міас офіс. Нейкая Міа тут была калісьці. Чып. Я ж чуў, што тут хтосьці ёсць. Але вырашыў не рэагаваць. Так, мы знайшлі нейкі чып новы. Battery Optimizer. Increase the battery life of... Ліхтарик даўжэй зяе. То бок, у будучым настолькі дрэнныя ліхтарыкі, што аж патрэбен асобны чып на тое, каб гэта выправіць. Бляха. Матка боская, якая халера гэтая вашая будучыня. Давайте ламанем. Коду у нас няма, таму ламанем па-хакерскі. Бляха, зноўку гэтая нязручная мапа. Ау. Так, котов вырубили лифты. Fabricator's Plan. Restocking Supplies. Windows. Окенца у Flight Control Room готовое. Адрамантавалі шкло. Ну, у мяне дрэнныя навіны, зараз мы гэтае шкло будзем біць. Вось гэта хутчэй за ўсё. А, слухайце, там шкло ўжо пабіта, я бачу. Там ужо шкло хтосьці пабіў. Захоўваемся. Так, туды трэба неяк даскочыць. Давайте паспрабуем захавацца. Хто гэта быў? А я не ведаю. Ай! А чаму я не зачапіўся? Хопа. Десять секунд, мусим поспеть. Все, гэта наш жэўжык. А дзе я? Я халера дзесьці захрас. Блин, яны так гэтымі лазерамі шпуляюць, што нібыта зорныя вось гэтыя войны. Добра, што ліфты цяпер працуюць. Operator deployment resuming. А, там яшчэ адзін, бачце, лётае. То бок, калі мы туды заляцім, гэта будзе яшчэ не канец, яшчэ трэба будзе бойку перажыць.
хто нас заўважыў? Так, пасунуць вось гэтую халеру. Requesting new operator. В сэнсе? N-CN9 black box operator. Ламаем. Свежа надрукаванага аператара таксама на свой бок. Толькі трэба хутчэй трошкі. О. Всё. Цяпер нам ніхто перашкаджаць не будзе. А, там их два, божухна. Давайте шпурнем туды кинетычным бластом. Operator deployment resuming. Все, теперь там меньше места занято. Теперь мы трошки вышэй, теперь мусим долететь. Оба. Requesting new operator. А чому я захрас? А чому я не могу? N-CN9 black box operator ready to deploy. Please stand clear of aperture. Иди у сраку, я захрас. Я чамусьці вось тут така захрас. О, отпустила. Хух. Так, давайте лутаць нейрамоды. До рэчы, мы ўжо дастаткова шмат нейрамодаў здабылі. Трэба будзе іх рэалізаваць. Уважліва глядзім, уважліва лутаем. О, уважліва. Просто пробег мимо нябожчыцы. Такі вось я уважлівы. Так. Ну, здаецца, ўсё карыснае, што маглі, забралі. Таму што насамрэч мы сюды прыйшлі не за саплаямі, а просто каб скочыць вонь туды, на шаттл. Гэта быў стэлс. Ну так, ну то па фактах. Жарэм усю ежу. Каб яна і месца не займала, і пахіліцца каб. Яшчэ можна прамацаваць наш залаты пісталет. Няхай у ім будзе больш набойчыкаў, ён будзе больш дакладны і далей б'е. І ўсё, у нас 7 нейрамодаў. То бок даволі да халеры. Давайте захоўваемся і скочым. А як нам сюды залезці? Дзверы-то зачыненыя. А, у нас ёсць гэты самы ремоут-контрол уже. Давайте поглядзім. Хоба! Бачыце, як яно спрацавала? Хе-хе-хе. Я так спужаўся, што падаю, што аж нават стрэлю. Давайте прыбярэм зброю з рук. І асцярожна.
Хоба. Дзень добрый. Ой, якая музыка прыемная. Ох, як мяне віншуюць з перамогай. Дзякую, дзякую, я малайчынка, я ведаю. Халера. А сюды картка трэба. У вас тут няма картки? О, нейромодик. День добрый, день добрый. Mission Parameters. Commander Dole, this is William Yu, acting chairman of the TranStar Board of Directors. I will need your credentials to authorize this mission. Of course. My authentication sign is Zeta Invictus Emperor Tangerine. Sign checks out. Good morning, Director Yu. Shuttle is hot and holding orbit. Awaiting mission parameters. You must secure every piece of Cobalt clearance level technology and research aboard Talos 1. Then eliminate all TranStar personnel. All personnel. No survivors. It's your show. And their funeral. Payment will be deposited into 6 separate Benelux accounts. After you transmit evidence of success. I leave my operator feeds on. Just keep watching. We strongly advise deploying your technical officer to a station router inside the firewalls first. Ideal location would be the station exterior, near the power plant grids. Yes, I've seen the schematics, Mr. Yu. Goodbye. You will destroy this transmission after... У нас здарыўся сюжэт. Калі я правильно разумею, у гэтага жэўжыка больш дарослага, які зараз гучаў, яго наша прозвішча, і ён гучыць як да халеры стары. Хутчэй за ўсё, гэта наш бацька. Ён таксама чалец відавочна савета дырэктароў, і ён аддаў наказ вось гэтаму дахлу, каб ён знішчыў увесь персанал станцыі. Чым гэты дахл зараз відавочна і займаецца? Каматоз протокол. Халера. Карацей, яны могуць зрабіць тое, што увогуле збіраўся зрабіць я, то бок заб'юць усіх людзей. Гэта не шчыра. І зараз у нас які у нас зараз абджэкціўсы? Спыніць дахлаўскага афіцера. Які хаваецца дзесьці ў космасе. Сур'ёзна, ён дзесьці ў космасе хаваецца. То бок яны на нашым баку? Не, дык яны і нас таксама намагаюцца знішчыць. Больш таго, нас яны намагаюцца знішчыць у першую чаргу. Таму што ён усіх людзей тут паклікаў тыпу эвакуявацца, а нас ён адразу сказаў, каб да нас ніхто не падыходзіў, каб нас усе пазбягалі, і на нас ён гэтых ваенных роботаў адразу натравіў. То бок ён максімальна не на нашым баку. Так. Там у нас выжыўшы Фрэнк Джонс, там у нас выхад у космас відавочна, а там у нас робот. Ведаеце, што я хачу прамацаваць? Статыстычна амаль на нашым баку, так. Я хачу прамацаваць вось што я хачу прамацаваць. Каб дадатковыя 10 метраў, якія дапамогуць нам ламаць роботаў.
Ні халеры сабе. Сюды прыбег кашмар. Як заўжды, кашмар адгукнуўся на маю прамацоўку. І цяпер, бачце, ён там стаіць. І штосьці робіць. На жаль, наш псіхаскоп да яго не дабівае. Алло, кашмар, можа бліжэй падысці? Ай. Фішка ў тым, што гэта яго стрэлы, яны б'юць і праз усе ўсялякія перашкоды. Ой-ой-ой, бачыце? Калі б я стаяў побач з гэтай сцяной, мне было боляча. А куды ён пабег? А, вунь ён бегае. Стапе. Во, все, кошмаров мы абсолютно отскановали. Не спать. Ау. Я б хотел, каб ён соскочил вниз и побился там трошки с роботами. Але штось ён не над... Бляха, якая скотыняка. Дастрэліў такі. Я нагадаю, што за намі, вядома, палююць, але калі мы знаходзімся ў лобі, гэты вораг ужо звычайны моб. То бок, у лобі мы сустракалі кашмара, які на нас не паляваў, а проста швэндаўся. Мы проста сустрэлі кашмара. Проста праходзячы міма. Пакуль ён там шведаецца, відавочна, мы нікуды не зможам пайсці. А вось зараз ён знікне, пойдзе па сваім справам. І мы перамаглі. Так, давайте зноўку глядзець, дзе там лётае халера робот. Усе турэлькі пабітыя. Гэта добра. Як трошки добра. Дарэчы, гэты ліфт таксама запрацаваў. Тут, дарэчы, хадзіў яшчэ электрычны фантом. Куды ён зараз падзеўся, трошки не бачу. Давайте захаваемся і на разведку. Ось у нас ёсць выхад у космас, апошні. Цяпер у нас усе выхады ў космас адкрытыя. Дзесьці ў гэты бок у нас Фрэнк Джонс. Цікава, дзе? Тут няма ніякай вентыляцыі. Ага, то бок фантом усё ж такі ёсць, я чую. Толькі ён гучыць неяк дзіўна. Ён, мабыць, вышэй трошки за нас. Давайте захаваемся і паробім пэўныя звычайныя рэчы.
Так, дробовик, ключ. Набойчикаў, бляха. Набойчикаў да шокера столькі, що капец. І гэта пры тым, што мы так і не паспрабавалі, як шокер працуе на роботах. Мы збіраліся паспрабаваць, але так і не паспрабавалі. Так, што мы можам яшчэ перапрацаваць? Гарэлку перапрацуем. І гэтую. Ежа няхай застаецца, шампусик перапрацуем, бурбон перапрацуем. Там ёсць трошки металу, мы яго зараз здабудзем. І вось гэта яшчэ. Всё? А, во, яшчэ пісталет. Залаты пісталет, дробавік. А, яшчэ пенагармата, божух, наколькі у нас смецця-то ў кішэньках. 15 металу зараз здабудзем. Файненько. Цяпер нам трэба знайсці друкавальны станок. А дзе ён там ходзіць-то? Шо? Ну, так. Так, не забываемся, что трэба ўсё залутаць. Уважліва сочым, каб все ресурсы были наши. Распевка. Холера, электрычнасць. Як мяне роботы задзяўблі. Дайце мне ўжо нарэшце нейрамодаў. Ля, колькі тут смачнага ўсяго. І дранікаў як мага больш. Ля, не потрапіў. Я, дарэчы, чую разбітага робота, які кліче на дапамогу. Зараз жарем штосьці зялёнае, зараз у нас хак адбываецца. А! Як адбываецца? Намагаецца адбывацца. Ён трошки нязручны у нас тут. Поспеем ці не? А! Поспели. Так, жарем штосьці зялёнае. Працуем над гэтым. Турбай. Працуем актыўна. Божухна, як яно тут усё палае актыўна. Гэта таму, што роботы тут зладзілі бойку. Дзякуй за вадзіцу. Глядзіце, якое тут утульнае месца. Яно тут, бачыце, сядзелі, зрабілі сабе стол са скрынкі, пілотныя крэслы паставілі і хаваліся ад начальства. 100% так і было. На кожнай працы, дзе я быў, перыядычна займаліся вось гэткім. Проста каб адпачыць ад начальства, хаваліся.
О, картка. Шаттл контрол рум. І нотатка. Выбачальная, прабачальная. О. Ледзь не прайшоў міма карысных матэрыялаў. Разбитая турелька, лапша. И холера, я адчую крышталоидаў. Дзе? Адкуль? Адкуль тут крышталоиды, алё? Гэта наш робот. Так, мабыць, трэба скарыстацца ўжо сур'ёзнай зброяй. О! Не дарма, не дарма. І вось не дарма. Тут забілі некага. Фантомчыка. Гэта куды шлях? Хтосьці тут пролез. Хутчэй за ўсё, калі мы пойдзем по гэтаму шляху, мы знойдзем нябожчыка. Дзень добры. Колькі тут роботаў білася. Колькі тут роботаў пабілася. Піпец просто. А ліхтарик у нас зноўку вырубіўся. Я не бачу, куды мы залезлі. Дзень добры. О, я ж казаў, хтосьці тут намагаўся схавацца, але выйшла не надта. Так, а што ў нас там? Чаму яно ззяе чырвоным і ўсё такое? О, там можна штосьці залутаць, гэта галоўнае. Так. Там у нас проход. Тут у нас палая. Тут у нас радиация. Осторожно, сюда не стрелять. А, там у нас, бачите, бошки радиационные разбитые. Это что зараз было? Вітанки, ти як? А, там электричный скотыняка ходить. Ну, пошли за ним разбираться. А где он ходит? Алло? Выход у ГАЦ. Хе-хе-хе. Все? Бы уже скончился. Картка, до речі, у нас есть. А як гучаць, як раздражняў.
Супраць нашага дробавіка не той, каб надта эфектыўна можна пагучаць. Так. Гэта быў мімік. Ён выпадкова забіў міміка, відаць. Тут у нас ресурсики. Туды мы зараз пойдзем, спачатку палутаемся. Тутака. Дзень добрый. Яшчэ мімік. О, паляпшэнне да зброі. Лухта. Ой, хтосьці згарэў. Хтосьці згарэў на працы, як то кажуць. Пані, як вашыя справы? Не надта відавочна. Так, тут сапраўды, дарэчы, шмат усялякага дробнага, што можна было б эфектыўна перапрацаваць. Куды-небудзь сюды панаскідваць усялякай металічнай лухты. Вось тут да халеры металу відавочна. І потым сюды кінем гранатку і будзе файна. Гыць. Ля, поваліўся. Ау! Сабе на ногу кінуў. Так. Гэта не чапаем. Гэтыя скатынякі выбухаюць, калі што. Ну окей, на пакуль хопіць. О, напойчыкі. Зараз мы на всялякі выпадак чытанем, што ў нас тутака. Ліфты. Ліфты нехай працуюць, ты што? А тутака ў нас help. Аня, гэта вось гэтая Аннет пісаў той жаўжык, якога мы там залуталі. Так, давайте перапрацуем гэтую лухту. Захаваемся. Ой, файна, ўсё перапрацавалось. Да апошняга кавалачка. Ой, файна, файна. Цудоўненька. Все собрали. Здаецца, ўсё. Выдатна. Так. Цяпер наводзім. О, нарэшце мы знайшлі станок. І знайшлі нейрамодзік, і знайшлі чарцёж, які ў нас ужо даўно ёсць. Што за нататка? Не забаўляйцеся, маўляў, фабрыкатарам. Гэта не цацка, не лялька. Дык я не забаўляюся. Я тут справу важную раблю. Што мы бачым? Мы бачым, што мы можам зрабіць сабе 3 нейрамоды. О, Рыгана спадкі. Добраначы, Рыгана. Добрых сноў. Падрыхтуйся перад панядзелкам. Таму што, ну, гэта відавочна лухта. Панядзелкі — гэта такая справа непрыемная.
Так. І у нас яшчэ да халеры, дарэчы, металу. А для чаго нам патрэбен быў метал? Ну, відавочна, мы зробім яшчэ набойчыкаў на шатган. Што мы яшчэ збіраліся зрабіць? У сэнсе, у нас не было гэткага чарцяжа? Я быў упэўнены, што быў. Ну, здаецца, у нас все, що трэба ё. Давайте паглядзім, ці мы можам у столю прамацаваць наш залаты пісталет. Тут яшчэ да халеры, бачце, прамацоўваць насамрэч. Давайте мы лепш зробім набойчыкаў да яго, таму што да яго набойчыкаў не тое, каб шмат. 9 миллиметров. Яны відавочна моцна слабей за набойчыкі драбавіка, але яны у пэўных абставінах больш карысныя, таму што гэты пісталет у нас не просто пісталет. Я нагадаю, што на гэтай да халеры навуковай станцыі кожны пісталет гэта пісталет з глушителем, з глушаком. Халера. Так, мы зноў паназбіралі смецце, дарэчы. Я не ведаю, навошта вучоным столькі пісталетаў з глушителем, але ну няхай. Я не супраць. Зараз паглядзім, можа зробім яшчэ адзін нейрамодзік. Так, сапраўды можна. Хоба. І ведаеце, што я хачу прамацаваць? У нас там ёсць адзін пункт, вось гэты, які мяне цікавіць. Але давайте, дарэчы, паглядзім, можа мы нейкім чынам можам сабе ману аднаўляць. Во, рэгенерацыя файная. Дзякуючы таму, што мы ўжо цалкам прасканавалі кашмара, мы можам мацануць. Мабыць, вось гэта і варта мацануць. Адразу пасля пашкоджання мы аднаўляем не 10 хп, а 25. Ветлівасць, забіваеш суседа, рабі гэта ціха. Ну, магчыма. Але насамрэч пісталеты яны для гэтага і робяцца гучнымі, каб у першую чаргу ён аказваў уплыў такі, ведаеце, псіхалагічны. А калі у нас вось гэткая справа, то відавочна аніякага псіхалагічнага ўздзеяння быць не можа. Зараз у нас тут светла, дарэчы, таму што прыляцела сонца. Зазірнула сонца ў нашае ваконца. І там у нас ёсць яшчэ пакойчык нейкі. Ой, дзесьці тут така. Нейкія сходы ў нейкі пакойчык. Гэта просто сходы туды. Ну, давайте паспрабуем, мабыць, таму што, давайте спачатку паглядзім. Можна ж ось просто сюды стаць і паглядзець, ці ёсць тут штосьці карыснае. Ёсць для чаго сюды лезці. Там, не ведаю, нейкі нябожчык, нейкая скрынька. Яны, бачце, просто разлілі тут радыактыўнасць і ўсё, і паставілі таблічку «Не хадзіце сюды». Давайте захаваемся і пераправерым носам.
Таму што ну тут же мусіць тут штосьці быць. А, слухайце, сапраўды. Radiation poisoning detected. Seek medical attention. Жэўжык, у якога паляпшэнне ёсць. Warning. Vital signs. Замест таго, каб рабіць вось гэтак, як я зараз па-дурному зрабіў, мы зараз зробім нашмат больш прафесійна. Як сапраўдны халера тыфон вучоны. А, вось ён адсюль зваліўся туды разам са скрынькамі. У нас же ж ёсць халера Remote Manipulation. А, не спрацавала. Зараз паспрабуем яшчэ раз. Во, отпустила. Щось оно не спрацавала и не хотела нас отпускать. Спрабуем тады... Ох, матка боская. Я яго уціснуў у сцяну. Выбачай, шановны. Иди до мяне. Оба. Все. Теперь можно спокойно полутать. То бок я яго схапіў і не мог кінуць, таму што не бачыў. Прышпільна. Паляпшэнне. Зноўку трошки палепша наш залаты пісталет. Ужо блізка да максімальнага ўзроўню. Нас, дарэчы, да халеры смачных гранат. Трэба будзе іх неяк аднойчы скарыстаць. І зараз давайте пойдзем пашукаем Фрэнка Джонса. Мы ж, дарэчы, спампавалі мапу гэтага месца. Відавочна, дзесьці тут мусіць быць нейкі... О, як сюды прыйсці? А, там ж ёсць сходы. Дакладна. Я зразумеў, як зайсці ў тую частку, якую мы пакуль што не заходзілі. О! Тут ёсць суперсучасныя гравітацыйныя ліфты, а тут ёсць сходы класічныя. І мы туды пакуль што не спускаліся. Відавочна, гэты Фрэнк Джонс дзесьці там забіўся ў нейкую шчыліну. Не тутака? Не тутака. Стелс. Захоўванне. Яшчэ кавалак новай лакацыі. Hello? Is someone... I'm in the escape pod with Emanuela de Silva. We're stuck in the launch tube. The hatch on the outside is supposed to blow when the pod launch initiates, but I guess the bolts misfired. Could you help us out? You'd have to EVA to get the hatch off from the outside. I know it's a lot to ask. I don't know what else to do. Sit here and starve, I guess. There's an override switch behind the panel to force a pod launch. But don't hit that until the outside hatch is off. We'd be blown to bits. Я пра гэты квест вам распавядаў. У чым тут сутнасць? Некалькі жэўжыкаў дамовіліся збегчы адсюль на выратавальным чаўне. Але вось гэтыя, якія там зараз закрыліся і не могуць вылезці, яны кіданулі свайго сябра і намагаліся збегчы самастойна. То бок яны там захраслі,
Але і не той, каб яны заслугоўваюць, каб іх уратавалі. Во, вось, здаецца, ось гэту яны кінулі. А тут я чую, дарэчы, мімікаў. Вось там мімік. Сюрпрыз. А ты як сюды залез? Прышпільна. Ну, мы з вами вырашылі ісці такім больш гэткім пацыфістычным шляхом ісці. Адпаведна, мы іх забіваць не будзем, нягледзячы на тое, што яны відавочна заслугоўваюць. Яны дрэнныя чалавекі. Нават па чалавечым меркам. Так, а там у нас штосьці ёсць? Покажи мне. Я хочу ведаць. Там ёсць. Ой, там чипсет ёсць. Слухайте, слухайте. Нам дакладна туды трэба. А як нам гэта зладзіць? А, во. По-першае, можна выцепіць, по-другое, можна ператварыцца... Не, давайте просто выцепім. Ну? Чаму? Я ж цябе бачу. Холера. Не вычапляецца. Эскейп-поды тут усе заблакаваліся. Эскейп-поды усе пад гэтым самым пад надзорам вось гэтае дахла. Гэта жэўжука, якога накіравалі сюды, каб ён усіх забіў. Адпаведна, ён нікога адпускаць не будзе. Іх можна адстрэліць, іх можна адсюль выратаваць, і тады яны проста першу пойдуць ратавацца. Іх можна запусціць у гэтым эскейп-подзе, як яны хацелі, але ў гэткім выпадку яны памруць. Не чапляецца. Давайте паспрабуем па-мімікаўскі. І па-мімікаўскі таксама не атрымліваецца. Холера. Непрыемненько. А, я придумал. Ну не падай, божухна. Серьезно. Ладно. Да не ладно. Блин, не атрымалася. Не падай, калі ласка, на бок. Роўна кладзем. Во. Вось так лепш. Мо гэта мімік, а дарэчы, давайте праверым. Не, гэта звычайная карысная рэч. Чипсет. Давайте паглядзім, што за чипсет. Павялічвае нашу хуткасць падчас стэлсу. Дарэчы, у нас такі ёсць. Так, літаральна гэткі жа ён у нас усталяваны і выкарыстоўваецца. Шкада, што нельга стакаць. Нельга выкарыстоўваць аднолькавыя чыпы. Гэта непрыемненька. Так, ось яшчэ нейкі нябожчык. І яшчэ нейкі набожчык. Божух, наколькі тут памерла. Бачце, вось адсюль кагосьці адстрэлілі. А, дык гэта яны адстрэліліся. Дакладна, яны там лётаюць, і іх трэба ці то обратно пры гэта самае
прыцягнуць ці неяк так. Во, под 2 malfunction. Давайте захаваемся. Escape pod launch in 10. Wait! What are you doing? Oh, damn it! Okay, listen. I don't know what you saw or read or... It's not what it looks like! No, it's what it looks like. Frank is a piece of shit. But please, don't punish me because of him. I just want to go home. Please, Morgan. Launch. I'm told my ops are hidden as an HR expense in the TranStar books. It's true. I do solve people problems. Your workmates hiding in the cargo bay are going to suffocate in a few minutes. Maybe you can save them, but you'll have to come out of the walls, Rat. Life support. The clock is ticking. Ох, ні халери собі. Morgan, Dal's cut off oxygen to the cargo bay. There's nothing I can do from here, and none of the doors are responding. Atmosphere controls are in life support. If you can help, do it quick, or this is the last time we'll be talking. Карацей, мы так доўга не ішлі па сюжэце, што нас ужо прымушае, то бок гэты Дахл. Мы зараз будзем загружацца, таму гэта яшчэ не важна. Дахл просто вырубіў кісларод тым, хто схаваўся, памятаеце, вось на Карго-Бэй. Там у нас было да халеры жэўжыкаў, якіх мы уратавалі. Мы там адбіваліся ад навалы мімікаў і фантомаў. І вось тыя людзі, яны дагэтуль там сядзелі, мы да іх завітвалі тады потым, пасля таго, як прыляцеў Дахл. І ён зараз пагражае тым, што будзе іх забіваць. І вось у нас ёсць 15 хвілін рэальнага часу, каб хуценька да яго прыбегчы. Цікава, гэта звязана з гэтым квестам, ці гэта проста час прыйшоў? Давайте не запускаць. А што трэба зрабіць, каб іх не забіць? Я вибачаюся, я... во. I'm told my ops are hidden as an HR expense in the TranStar books. It's true. I do solve people problems. Your workmates hiding in the cargo bay are going to suffocate in a few minutes. Maybe you can save them, but you'll have to come out of the walls, Rat. Life support. The clock is ticking. У нас есть 15 хвилин. Morgan, Dal's cut off oxygen to the cargo bay. Так, There's так, nothing Дахл. I can do from here, and none of the doors are responding. Нам треба у лайф супорт. Карго-бэй заблакаваны, вось як бачыце. Мы зараз вяртаемся у лобі і адтуль вось у лайф супорт. Што у нас у абжэксіусах пішацца? Вось, Дахл ультиматум. Find the way to restore oxygen to Cargo-Bay. То бок мы туды прыбяжым, і нам трэба будзе вырашаць праблему яшчэ. Не, я чуў, але мне падабаецца як гучыць Дахл. Atmosphere controls are in life support. Зараз будзем ратаваць гэтых жэўжыкаў. Слухайце, а нам яно трэба? Давайте зробім хардсейв. Пасля чаго, ось, мы, вядома, будзем намагацца іх уратаваць, але
Але, магчыма, я сюды павярнуся, каб пераправерыць сваю ідэю. Справа ў тым, што тут ёсць у гульні да халеры рэдкая піпец ачыўка. Павярнуцца на зямлю толькі з дахлам. То бок, насамрэч, з дахлам можна ўратаваць там шмат людзей, хутчэй за ўсё будзе нейкім чынам. Але можна нікога не ўратаваць і толькі з ім паляцець на зямлю. Attention. Station leadership has issued Магчыма, an alert. яно менавіта All гэткім personnel should report to чынам muster і station робіцца. immediately and await further instructions. То бок трэба проста доўга-доўга швэндацца, пасля чаго ён выдвіне вось гэты ультыматум, і тады ўжо проста забіваем усіх. Ну бяжым, бяжым, бяжым. Часу няшмат. Насамрэч сюжэт, не, ён тут кайфовы, але мне нашмат больш падабаецца, калі мы проста швэндаемся па станцыі, якая закінутая, якая ось вся такая таямнічая, у якой трэба асцярожна кудысьці пралазіць. Няма калі з вами разбірацца. What's the situation, Cargo Bay? Have you been able to put a cap on Morgan's transcribe? Negative. The encryption is trivial, but another user is employing countermeasures against me. I would like to dedicate more processing power to it. You can't stand to be beaten. No. Keep current allocations. Is it Alex? There is no person aboard Talos 1. Я, до речі, чую там дахла. It's another operator. Зараз мы ламанем гэтую дзвер. Папярэдне з'еўшы ўсе запасы ежы ў нас у кішэньках, таму што нас трошкі пабілі. Оба. Improbable. There are none like me. Every one of you thinks that. Магчыма, дзесьці там пароль можна было знайсці, але мы яго так і не знайшлі. Гэтая дзвер у нас усё яшчэ зачынена. Але добра, што да яе можна залезці без карткі, таму што насамрэч у гульні найбольш раздражняюць дзверы, якія нельга ламануць, якія адчыняюцца выключна карткай. Dallout. Ну шо? Алло? There he is. Take him down. Сенсі! Gone. Сенсі, гон, я тутака. Нейкі ён дзіўны, гэты ваш дахл. Лямы тут запэцкалі ўсё. Ну ўсё. Morgan, the air's flowing again. I can breathe. And I hope this means Dal can't. Thank you. A little longer and... Never mind. Elazar О! out. І гэта картка ад гэтага самага. Ад... як ты яго? Ну, карацей, Cargo Bay. Памятаеце, на шатле была дзвер зачыненая, у якую мы не маглі пралезці. Цяпер можам.
Storage Room, не Grave Chef, Extra Tanks 5877, Николь. Storage Room каля ліфтоў. А тут ёсць нейкі Storage Room каля ліфтоў, які мы яшчэ не бачылі? А, дарэчы, мы пабітыя. У нас крывацёк трошачкі. Всё. Насамрэч, дзякуючы таму, што мы тут доўга швэндаліся і піпец як прамацаваліся, мы гэтага дахла разбілі так проста, што проста капец. Быў дахл і скончыўся. Вось гэтыя роботы, якія тут лёталі, значна больш непрыемнасцей нам зладзілі, чым дахл. Тут усё чыста. Там зламаныя роботы, я чую. Іх дакладна трэба залутаць. О, яшчэ зламаны робот. Хе-хе-хе. Спокойно. Зараз трэба будзе... А, гэта нармальны робот. Вітанкі, нармальны робот. Дякую. Хе-хе-хе. Лутаем, лутаем. Ох, глядзіце, колькі іх тут. Яны... А шо, як гэта яны? Яны адсюль вылеталі і адразу разбіваліся? Ох, зараз мы налутаем тут таке. Дарэчы, а хакінг вось гэты, ён не адмяніўся. Дахл у нас памёр, а хакінг усё яшчэ хакіцца. Ля-ля. Так, ну квест мы выканалі. Давайте зараз паглядзім, што ў Каргабэю у нас там схавана. Потому что я хочу дазнацца, что там схавана. Божух, на якое тут мясо? Колькі тут усіх пабітых? А, гэта вось той Storage Bay. Памятаеце, які мы ламанулі, не вытрымалі. Вось ад яго у нас гэта быў пароль. Прышпільна. То бок мы толькі зараз мусілі яго атрымаць. Так, тут у нас палутана. Вы паглядзіце, колькі мы рэсурсаў налуталі. Піпец просто. І, дарэчы, сюжэт у нас усё яшчэ не пайшоў наперад. То бок, што нам трэба зрабіць зараз? Дахла мы забілі. Але праблема зараз не ў дахле, а ў афіцэры. Ёсць тэхнічны афіцэр дахла, які ось з нейкім чынам заблакаваў. Ось зараз мы налутаем тут усё. Ось, глядзіце, колькі іх тут. Яны адсюль вылеталі і адразу разбіваліся. Ох, зараз мы налутаем тут таке.
заблакаваў нашага брацельніка. Нам трэба і гэтага афіцера знайсці. Ён хаваецца ў космасе, нагадаю. Пасля чаго можна будзе... Бляха, вы здзекуйцеся. Рэт-рэт. Кошмар. Ну, зноўку сустрэўся кошмар, ну. Не першы раз, не апошні. Карацей, каб знішчыць тыфонаў, не разбіваючы станцыю, нам трэба выцягнуць брательніка, нашага братца. А для таго, каб выцягнуць, нам трэба знайсці афіцэра нейкага. Тут у нас все палутана. Кошмар дзесьці там бегае, няхай сабе бегае. Спачатку мы нарэшце паспрабуем уратаваць тых доўбняў, якія ў нас захраслі. Нам дахал трошки перашкодзіў. Вось мы зноўку тутака. Ну так, тут пагаджуся. Кошмараў аж за да халеры. Але гэта такая справа. Так, нам вось пра гэта далі квест. А, ведаеце што? Магчыма, нам трэба заляцець туды праз космас і адрамантаваць іхні под. Вось як яно працуе. Так, я ўпэўнены, што так яно і ёсць. То бок яны захраслі там на выхадзе. І, адпаведна, адсюль мы нічога зрабіць не можам. Але з космасу чаму бы і не? З улікам таго, што ў наступны раз мы будзем швэдацца па космасу, нам там трэба знайсці ўжо 2 жэўжыкаў і плюс вось яшчэ адрамантаваць. Карацей, наступны стрым у нас будзе да халеры касмічны. Так, што ж у нас там у Каргабэі цікава? Ля, чуеце? Гэта палтаргейст быў. Бляха, колькі ж мы налуталі усялякага. Ну так, можам. Ёсць такі момант. Так. Хвала. Які у нас цень прышпільны. І тут трэба захавацца на той выпадак, калі мы просто упадзем зараз. Оба, але мы не упалі. І што мы атрымліваем? Мы атрымліваем смецце, смецце, смецце. Ну, слухайце, неяк несур'ёзна, не. Яно няблага, але несур'ёзна. 2 нейрамоды і 2 гранаты. Так. Ну, карацей. Наступны стрым у нас будзе піпец які касмічны. Хутчэй за ўсё мы заляцім у космас і нават адтуль вяртацца не будзем літаральна увесь стрым. Там што спраў сапраўды шмат. Па-першае, нам трэба знайсці ўсе месцы, дзе кантрабандысты хавалі сваё смачненькае. Па-другое, нам трэба знайсці шонайменш 2 чалавек. Ужо даўно мы шукаем нейкага, як гэта, кагосьці там Локвуда. І яшчэ вось трэба знайсці афіцэра Дахла. І яшчэ штосьці трэба было зрабіць. А, яшчэ вось выратаваць гэтых добняў. Карацей, праца да халеры. Дзякую. Дзякую, буду спаць.
8 гадзін, а зараз мы паляцім да Беляшыка. Яны там з каточкам працягваюць глядзець Summer Game Fest. Зараз будзем пытаць іх наконт хорараў. Все, добраноч. Я нагадаю, заўтра у нас панядзелак. Панядзелак працоўны дзень. Гульнявыя панядзелкі скончыліся, мы вось заўтра ўжо зноўку будзем працаваць над гекафіяй. Завітвайце. А на сёння ўсё. Добраноч. Паляцелі. Мимо. Ой, Куда вона буде гулять? Рейд. Дякую, великий Рейвен. За рейд. Вітанки, пан могильщик. Так, ну я уже предвещаю питание на кон хоррора. Что у нас было с хоррором? Mouse raid Z9_Ravens_cemetery is a 5 Glodachina. Scared face emoji. Нібито би. Так ладно. Надівень